Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Ася Беларуска і вы ў маёй чытальнай залі. Гісторыя, якую я раскажу вам сёння, распачне шэраг чэрвеньскіх аповедаў, прысвечаных чароўнаму і містычнаму святу купальскай ночы. Калі падчас самая кароткая ночы ў годзе можа адбыцца літаральна ўсё, што падавалася раней немагчымым. І так, фантастычны аповед з водарам сасновага лесу пад назвай «Зачыненыя дзверы». Паехалі! Красавіцкае сонца ўзнялося высока на неба і апякала верхавіны соснаў, якія нібы ўсміхаліся першай цеплыні пасля лютаўскіх маразоў. Святочную гамонку нябачных птушак перапынялі грукат інструментаў і размовы мужчын, што пакрысе разбіралі дах старой хаты. Тым часам Юзефа, апранутая ў супрацьпылавы касцюм, уяўляючы сябе піянеркай-касманаўткай дзесьці на іншай планеце, дыхала ў маску рэспіратару і даследавала старыя шафы ды паліцы. У чароўным разным куфры пад стосам вышытых рушнікоў, у скрутку старых газетаў Юзефа знайшла клапатліва загорнуты тоўсты сшытак з пажоўклымі старонкамі, спісанымі мелкім почеркам. Знаходка зачаравала Юзефу. Першая асабістая рэч гаспадыні, якой належала некалі хата. Папера, што захавала думкі і пачуцці невядомай жанчыны. Юзефа зрабіла перапынак, размясцілася за круглым сталом, які некалі стаяў пасярэдзіне гасцёўні, а цяпер чакаў свайго часу пад старой разгалістай грушай насупраць хаты. Наліла ў кубачак рамонкавага ўзвару і пачала знаёмства. Тонкі размашысты почерк невядомай гаспадыні крыху нагадваў Юзефе яе асабісты. Падобныя доўгія крычочкі, што разбягаліся ад літар «Р» і такія ж ідэальна круглыя пяцелькі на літарах «А» і «Я». Юзефа хутка звыклася да почерку і пагрузілася ў таямніцу мінулых дзён. Першы запіс выглядаў як раптоўная думка. Жанчына не прывіталася, не распавяла пра сябе ці чаму вырашыла занатоўваць сваё жыццё. Яна проста пачала так, быццам першая старонка сшытку была працягам папярэдняга дзённіку. Дзверы тыя шалёныя, дурныя, жывуць нібы самі па сабе, па-за мяжой рэчаіснасці. Святло ў іх жыве пражэрлівае, ненасытнае, якое адкрывае невядомую прастору. І як працуюць тыя дзверы, я не зразумела, хоць пільна сачыла за імі ледзь не ўвесь свой век. Яны быццам самі вырашаюць, калі і перад кім адчыніцца, калі выпусціць сваё святло і каго паклікаць. Юзефа ўражана пагартала старонкі сшытку. Няўжо, падумалася ёй, яна трымае ў руках нявыданы твор невядомай аўтаркі. Глынуўшы астылай гарбаты, Юзефа працягнула чытаць. Той першы дзень цяпер я памятаю смутна. Захаваліся толькі жудасныя пачуцці немагчымасці вярнуць былое. Памятаю, што нягледзячы на позні час, на мой крык аднекуль збегліся людзі. Жанчыны трымалі свечкі і хрысціліся, а мужчыны, зняўшы маеркі, разгублена разглядалі мяне. Не памятаю, як мяне супакоілі і куды прывялі. Я абудзілася бліжэй да апоўдню. У хаце з пабеленымі сценамі і столлю было горача. Я чула, як палала печ і разносіўся водар хлеба, блінцоў і смажанага сала. Ветлівая жанчына з імем Дануся паклікала мяне снедаць. Яна глядзела на мяне зацікаўлена, але ў немаладых вачах яе я бачыла жаль. Добрая матуля Дануся. Шкадавала мяне потым усё жыццё, пакуль вялікае сэрца яе не спынілася незадоўга да другой сусветнай. Юзефа з неахвотай адклала сшытак і вярнулася да працы. Ёй хацелася працягнуць знаёмства з невядомай гаспадыняй, калі нішто і ніхто не будзе адцягваць увагі. Праз некалькі тыдняў мужчыны скончылі рамантаваць дах і з'ехалі. А сама Юзефа вымыла хату ўнутры і звонку, аднавіла фарбу на вокнах і прыгожых разьбяных аканіцах і занесла мэблю. Спатрэбілася немнога высілкаў, каб хата па крызе ажыла і напоўнілася утульнасцю і цяплом абжытасці. Чэрвень выдаўся багатым на цяпло, смарагдавую зеляніну і навальніцы. Пакінуўшы за спінай пекла душнага гораду, Юзефа вярнулася ў сасновы бор. Векавыя сосны няспешна хісталіся і рыпелі, падпіраючы пульхныя шэра-фіялетавыя хмары, што нястрымна напаўзалі захаду. З поўдня свяціла дужае сонца, заглядаючы ў акенцы хацінцы, і паўсюль разліваўся салодкі водар сасновае смалы, імху і азону.
Юзефа залюбавалася сваёй старой хатай. Звычайная вясковая хатачка, збудаваная з бярвенняў і абабітая пафарбаванай у жоўты з зялёным вагонкай, глядзела цяпер на лес памытымі вокнамі, у якіх нібы застыла маўклівае пытанне. Некалі па ўсяе краіне будавалася безліч падобных дамкоў. Шмат іх збераглося і дагэтуль, і толькі вось гэтая стаяла ў адзіноце, абкружаная духмянымі соснамі і захоўвала ў сябе чароўную таямніцу. Якое жыццё тут вялося раней? Кім з'яўлялася былая гаспадыня і чаму Юзефа выявілася адзінай спадкаемніцай? Першае знаёмства Юзефа з хатай адбылося мінулым годам, калі юрыст запрасіў жанчыну да сябе, каб перааформіць спадчыну. Ён нічога не змог патлумачыць, бо і сам нічога не ведаў. Сказаў толькі, што выконвае загад. Так, атрымаўшы дакументы і ключы, здзіўленая і з ворахам пытанняў без адказаў, Юзефа адправілася ў вёску, якой не было на мапе. Абагнуўшы месца сасновы бор па зарослай сцяжынцы, яна напаткала адкрытую паляну ў цяні векавых соснаў, на якой і стаяла старая, дабротна збудаваная хата, адзіная, якая захавалася са старых часоў. І пакуль Юзефа ехала сюды, яшчэ не пабачыўшы хаты, у подумках вырашыла, што абавязкова прадасць раптоўную спадчыну сваю альбо ўвогуле кіне. Але апынуўшыся ў самым сэрцы сасновага бору, адчуўшы смачны пах лесу, яна зразумела ці хутчэй адчула, што застанецца тут назаўсёды. Па акрузе разляцеўся лязгат перуновай квадрыгі, і ў шыбу загрукалі буйныя кроплі дажджу. Па хаце разыходзіўся мяккі трэскат палення ў распаленай печцы, а на круглым стале, які цяпер месціўся на верандзе, стаяла духмяная вячэра. Ухутаўшыся ў пуховую хустку, Юзефа паглыбілася ў чытанне сшытка невядомай гаспадыні. Мясцовыя казалі, што хата на ўскрайку вёскі калісьці належала чараўніку, але стаяла пустой больш за 20 гадоў, з часоў, калі чараўнік пайшоў у лес і не вярнуўся. Ніхто не бачыў і дакладна не ведае, што чараўнік сапраўды пайшоў у лес. Знік і знік, вырашылі вяскоўцы, перахрысціліся і працягнулі сваё жыццё. Толькі хату яго лічылі нячыстай і абыходзілі бокам. Я адразу пазнала яе. Забегла, знайшла дзверы і кінулася да іх, нават адкрыць іх змагла. Толькі нічога не было за імі. Ні святла, ні прасторы. Каменны мур, халодны і з пахам цвілі. Мне было ўсё адно на забабоны мясцовых, таму я пасялілася ў хаце. Памятаю, кожны дзень я спадзявалася, што хутка пайду адсюль. Удзень прыбіралася, будавала для сябе мэблю, а ўночы пільнавала за дзвярыма. Доўга, вельмі доўга я чакала. На пачатку вяскоўцы баяліся заходзіць да мяне, стануць ля плота і клічуць, каб я выйшла. Але хутка забыліся на свае прыдумкі і на чараўніка, якога, можа, і не было ніколі. Часам уночы мне падавалася, што я чую дзіўныя гукі. Я садзілася на падлогу, прыціскала вуха да жалезных дзвярэй тых і чула шэпат мінулых дзён маіх. Гаворкі, спевы, грукат. Ці то з'едлівая памяць нагадвала мне іх, ці сапраўды за замкнёнымі дзвярыма ўсё тое адбывалася і цяпер. А можа, я вар'яцела? Ведаеш, у вёсцы стаіць невымоўная ціш. Удзень яшчэ чуваць галасы суседзяў. Кароўкі мукаюць, куркі на гародах квохчуць, птушкі ў лесе гамоняць. А ўночы... Уночы мне хацелася лезці на сцены, асабістыя думкі, успаміны былога жыцця, якое з кожным днём пераўтваралася ў нязбыўны сон, жаль і скруха. Усё гэтае буйнела з надыходам ночы, расквітала, граўло ў маёй галаве так гучна, што хацелася крычаць. Юзефа адклала сшытак і глянула ў акенца. Ад дажджу не засталося нават ніводнай лужыны. Прагная зямля выпіла ўсё насуха. Чырвоны вечар пакрысе згасаў, а ў высокіх соснах лічыла гады зязюля, ды пераклікаліся рэдкія крумкачы, нібы шукалі кагосьці. Сапраўды вельмі ціха, заўважыла Юзефа, не тое, што ў гарадах. Яна ўключыла ціхенька радыё і хутка заснула. А раніцай, паснедаўшы на траве ў цені магутных дрэў, Юзефа працягнула знаёмства з гісторыяй былой гаспадыні хаты.
Выявілася, што я разумнейшая за вяскоўцаў. Яны мне проста сказалі: разумная ты. Працаваць на зямлі разам з усімі ў мяне не атрымлівалася. Дануся шкадавала і ўсё пыталася, як гэта я нічога не ўмею. Я толькі паціскала плячыма, ім не растлумачыш. Вяскоўцы даведаліся, што я чалавек пісьменны і прапанавалі думку, што я панская дачка альбо жонка. Хацелі паслаць старасту вёскі на сход да паноў, але я затрымала. Папрасіла, каб нікому пра мяне не казалі. Маўляў, небяспечнае тое для мяне. Вяскоўцы глядзелі на мяне здзіўлена, але пагадзіліся. За гэтае я пачала вучыць вясковых дзяцей грамаце і ліку. Проста ў хаце арганізавала маленькую школу і перадавала дзецям усё, што ведала сама. Дзеці хутка засвоілі альфабетку, але што толку, калі ў вёсцы не было ні адзінай кніжцы. Таму на часе бяссоння я стварала кніжкі сама, прыгадвала ўсе казкі, якія толькі чула за сваё жыццё, запісвала друкаванымі літарамі ў сшыткі і давала дзецям чытаць па чарзе. Бацькі слухалі сваіх дзяцей і выціралі слёзы, дзіва якое, дзіця чытае бацькам казку. Аднаго разу вяскоўцы вярнуліся з кірмашу радасныя і кінуліся да мяне. За вялікія грошы яны набылі некалькі кніжак у горадзе. Выявілася, што тыя былі надрукаваны на польскай мове. Узялася перакладаць на тутэйшую. Польскай я валодала дрэнна, таму і пераклад выйшаў даволі вольны. Што нават і лепш, бо ў мяне атрымалася зрабіць прэсныя гісторыі цікавымі. Надала, так бы мовіць, каляровага жыцця сюжэтам. Раптоўны дождж сцішыў птушыную гамонку і пагнаў Юзэфу да хаты. Паабедаўшы, яна ўселася ў старым фатэлі каля цёплай печкі і працягнула чытаць. Шкада мне было іх. Увесь 39 я месца сябе не знаходзіла. Штораз сказала, што трэба ім ехаць, трэба бегчы, бо хутка будзе вайна. Дануся прыгадала былога чараўніка, вырашыла, што тое ён цераз мяне кажа і хоча ўсіх на пагібель адправіць. Тады я змоўкла. А 39 ўсіх рассудзіў і апынуліся мы ў Беларускай ССР. Тут ужо падаспелі калектывізацыя, раскулачванне і ўсе іншыя прыгоды. Адзін раз толькі, пасля вясковага сходу, на якім абгаворвалася пытанне перадзелу зямлі, стараста паглядзеў на мяне такім позіркам. Можа, прыгадаў тое, што я некалі казала, а можа, вырашыў, што тое я наслала на іх. На часе вайны я амаль малілася, каб дзверы адкрыліся і я магла збегчы. Ні адна кніга, ні адно кіно не распавядзе тое, што насамрэч перажываюць людзі. Леш, куды б я збегла? Хіба толькі з дзецьмі? Смешна цяпер згадваць. Ніколі не была замужам і ў вёсцы трымалася ў баку ад мужчын. А тут, лічы, у адзін момант зрабілася матуляй для 9 сіротак. 4 засталіся мне ад вяскоўцаў, якія пайшлі ў партызаны і не вярнуліся. 2 забрала з дарогі, блукалі ў адзіноце. Яны яшчэ некалькі месяцаў не размаўлялі ні з кім. Што небаракі мае паспелі пабачыць. Яшчэ 3 мае падлеткі прывялі з горада. Сэрца сціснулася ад болю, калі пачула, як іх зваць. Але іншых варыянтаў быць не магло. Запісала для сябе на паперцы імёны і прозвішчы ўсіх 3 ды іх бацькоў, паклала ў слоік і закапала пад адзінай грушай, што засталася ў маім садочку. Юзэфа змахнула слёзы з вачэй і агледзела пакой гасцёўні ў цьмяным асвятленні некалькіх свечак. Хата, якая перажыла не адну акупацыю і цяжкія гады вайны, хата, якая зберагла жыццё 9 дзяцей, 3 з якіх былі яўрэямі, гэтая самая хата, у якой цяпер жыла Юзэфа, мела гераічную гісторыю. Вось чаму вокны яе так па-філязоўску углядаюцца ў лясную далечыню. Калі б хата была чалавекам, ёй было б пра што расказаць. Пасля вайны я канчаткова здалася на літасць лёсу. Каб дзверы адпусцілі маю ўвагу і дазволілі жыць далей, я замазала іх глінай, а пасля наляпіла кардон і дазволіла дзецям размаляваць, як ім хочацца. Млоснае чаканне маё нарэшце скончылася. Падлеткі мае хутка выраслі і пайшлі на службу. Малодшых я рыхтавала да школы, у якую цяпер вазілі ўсіх дзяцей. Мне было важна, каб усе яны сталі адукаванымі і разумнымі. З-пад грушы выкапала слоік. На жаль, бацькі ўсіх 3 дзетак загінулі ў шталагу, які немцы збудавалі на выездзе з Маладзечна.
Падумаўшы троху, павезла дзяцей у сінагогу Іешавы, што дзівам захавалася ў Валожыні. Яўрэйская абшчына, якая ўзялася за аднаўленне сінагогі, дапамагла дзецям памаліцца і развітацца з бацькамі. Яны ж прапанавалі мне пакінуць дзяцей у іх. Але тыя учапіліся мне за руку, што не адарваць. Ды і я не хацела пакідаць дзяцей невядомым людзям. Немаведама адкуль наляцеў скразняк і загасіў полымя свечак. За вокнамі стаяла непраглядная чорная ноч. Ні месяца, ні зорак не было відаць на небе, і падавалася, што кароткая чэрвеньская ноч дзіўным чынам спынілася, застыла ў прамежку паміж секундамі. Вусціш у цемені старой хаты нібы электрызаваў паветра, ад чаго на шыі Юзэфы ўздыбіліся валаскі. Па шчацэ праляцеў подых скразняку. Тонкі павеў ягоны прынес з сабой водар цвілі. Юзэфа ўключыла лямпу, якая працавала ад акумулятару, і прыглядзелася да цёмных куточкаў сваёй гасцёўні. У святле пражэктару пакой больш не выглядаў страшным, і Юзэфа рассмяялася сваёй раптоўнай палахлівасці. Яна запаліла свечы зноў і вярнулася да чытання неверагоднай гісторыі мінулых дзён. Як хутка праляцеў час. Жыццё такая дзіўная рэч. Першыя дні ў вёсцы цягнуліся для мяне невымоўна доўга, але наступныя 40 з нечым гадоў праслізнулі скрозь пальцы, што тая вада. Дзеці ўсе ўжо выраслі, разляцеліся па гарадах. Часам наведваюць мяне, дапамагалі надоечы аднавіць сцену ў пакоях і прасілі мяне паехаць жыць да іх. Але я ўжо не хачу. Я столькі гадоў страціла на пустое чаканне, спаліла столькі марных надзей на вяртанне ў сваё жыццё, што дужа стамілася. Пагадоў неабходна пільнаваць тыя дзверы. Дзіўна ўсведамляць, што я звяртаюся да цябе цяпер. Ты яшчэ не нарадзілася, а я ўжо перапісала на цябе сваю хату і пішу цяпер пра сваё жыццё. Ты разумнейшая за мяне, таму мушу хоць яксьці папярэдзіць цябе. Усё яшчэ спадзяюся, што ты не зробіш маёй памылкі, але ж, мяркую, час не падмануць, хітры круцель. Юзэфа зноў адклала дзённік. Пах цвілі, падалося, ёй мацнеў. Яна ўзяла свечку ў рукі і пайшла абходзіць усе сцены і куточкі хаты, але нічога не знайшла. Зрабіла яшчэ адзін круг і спынілася каля сцяны, за якой была печ. Пафарбаваная вагонка тут не прымыкала шчыльна да масніцы, і з невялічкай шчыліны па нагах цягнула холадам. Юзэфа пагрукала па дошках вагонкі, і адна з іх лёгка выпала з радку. У нос ударыў густы пах сырой гнілі. Пэўна, калі дах быў яшчэ стары, па дымаходу налілося вады, і цяпер тут яно, жывое. Юзэфа ўсталявала пражэктар, узброілася стамескай да невялічкім ломікам і пачала адбіраць дошкі ад сцяны. У хуткасці ёй адкрыліся металёвыя дзверы, і хоць яны выглядалі старымі і пашарпанымі, паверхня іх заставалася сухой. Юзэфа апусцілася на калені і прынюхалася да тонкага павеву, які вырываўся з-пад дзвярэй. У нос ударыў насычаны пах сырасці. Колькі часу Юзэфа згубіла на тое, каб адкрыць загадкавыя дзверы, але ні петлі, ні замок не паддаліся. Больш за ўсё яе цікавіла, куды яны могуць весці, калі акурат за імі знаходзілася печ. Прыгадаліся гісторыі вясковых бабуляў, якія лічылі печ сэрцам хаты. Печ давала цяпло і агонь, гатавала ежу, але ў той жа час была сувяззю паміж светам жывых і светам памерлых. Юзэфа усміхнулася сваім думкам. Усё ж яна жыве ў рэальным свеце, дзе печ, усяго толькі печ. Гадзіннік адлічваў палову пасля апоўначы. На чорным небе дагэтуль не праступіла ні адзінага агеньчыку далёкіх зор. Юзэфа пазяхнула і вырашыла вярнуцца да дзвярэй наступным днём. Раніцай, думала яна пакрысе засынаючы, трэба паехаць у горад і набыць у краме якіх інструментаў, каб спілаваць петлі і ўбачыць нарэшце, што хаваецца за дзіўнымі дзвярыма апроч цвілі. Юзэфу абудзіў рэзкі металічны гук. Пачуўся скрыгат і рыпенне. Жанчына села на ложку і здзіўлена паглядзела ў цемру, у глыбіні якой мігацела невядомае белае святло. Юзэфа пакідала гараць свечку на стале, але тая зноў згасла, пэўна, ад раптоўнага скразняку. Адкуль тады лілося святло? Спытала сябе жанчына. Можа, тое месяц выглянуў за хмар? Юзэфа паднялася і павольна патупала, як матылёк на святло. Загадкавыя дзверы стаялі распрануты і з падманлівай ветлівасцю зазывалі ўвайсці. Яркае святло дурманіла галаву. Юзэфе падавалася, нібы яна чуе дзівосную мелодыю.
Гоман птушак і нешта роднае і цёплае, знаёмае нават не з дзяцінства, а з нейкіх старажытных часоў. Штосьці салодкае разлівалася ў сэрцы. Як зачараваная, Юзэфа зрабіла крок і знікла разам са святлом. У наступную секунду мур зарос старой цвіллю. Дзверы з лязгатам зачыніліся, і ў хаце зноў стала ціха. Па пакою праляцеў скразняк. Ён перагарнуў старонку дзённіку, адкрыўшы апошнія радкі. Я не ведаю дакладна, бо не памятаю той дзень, з якога пачалася мая вандроўка. Але, пэўна, ты чытаеш цяпер мае зацемкі, таму я прашу цябе, ні ў якім разе не хадзі ў тыя дзверы. Не хадзі, чуеш? Прашу цябе, заклінаю, спыні гэтае кола, хаця ж ты, іначай ты зноў апынешся ў 1924. Ты зноў апынешся мной.